Сёння ў Барановичаў больш за 20 гарадоў-пабрацімаў. Штогод у маі замежныя дэлегацыі прыязджаюць у гости. Товарищеские отношения между нашими городами, это Барановичем и Новолынском, насчитывают уже 3,5 десятка лет. Я так проехал по городу, прошел по городу. Мне приятно отметить, что Барановичи прогрессируют вперед, что строится и прекращается, растет благоустройство. Традыцыйна святочныя мерапрыемствы сабралі барановічан і гасцей горада на цэнтральнай плошчы. Тэатралізаваныя прадстаўленні, шэсці, спевы, танцы. Сапраўдным сюрпрызам стаў падарунак гораду ад Барановіцкага раёна, па-майстэрскі выпечаны каравай. Вага яго каля 100 кілаграмаў, таму не дзіўна, што для яго транспарціроўкі спатрэбіўся і адпаведны транспарт. Але яшчэ больш незвычайны і ганаровы падарунак горад атрымаў ад дзіцячага фонда ААН ЮНІСЕФ сертыфікат аб прысваенні Барановічам статусу «Горад дружалюбны дзецям». Яго атрымалі пакуль толькі 8 беларускіх гарадоў. Баранович – единственный город в Беларуси, который выполнил все условия в течение года и 2 месяца. И это дает мне очень большую надежду, что Баранович будет дальше продолжаться быть лидером по делам детей и подростков. Безусловно, это достижение города и в области образования, в области культуры, но, конечно же, молодежная политика, да? Условия, безусловно, те условия, в которых растут наши детки, в которых воспитываются. А условия на сегодняшний день, конечно, в городе созданы все. Візітнай карткай барановіцкай вясны стаў фестываль духавой музыкі «Беларускія фанфары», які праводзіцца тут каля 20 гадоў, а з 2008-го атрымаў статус міжнароднага. Адкрывалі дэфіле аркестраў па традыцыі гаспадары свята Барановіцкі гарадскі канцэртны аркестр пад кіраўніцтвам магістра музыкі Васіля Прадуна. Мы, конечно, взрослые тоже играем подобную музыку, но так как делают это энергетикой свои дети, это просто ничем не заменить. И я считаю, что вот такая музыка, она будет поднимать и настроение людям, и это самое главное. Рэпертуар і манера падачы ва ўсіх аркестраў розныя. І калі дарослыя даюць перавагу класіцы, моладзь іграе сучасныя папулярныя мелодыі, у тым ліку джаз і рок, і нават робіць джэксанаўскую лунную дарожку. С удовольствием приехали к вам первый раз в город Барановичи, который хороший город, 3-й международный фестиваль, хорошие ансамбли, хорошая погода. Все люди счастливы. Мы тоже счастливы, что можем вместе с вами этот праздник происходить. Святкаваць барановіцкую вясну плануецца на працягу 3 дзён. Духавыя аркестры чакаюць конкурсныя выступленні і барацьба за добрыя адзнакі журы. А гараджан магчымасць ва ўсе выходныя акунуцца ў чароўную атмасферу музычнага хараства. Алена Ракуць, Евгения Мороз, Юрий Титов, телерадиокомпания «Брест».